Бычкова Элеонора. Шуміць шыгалём і лістамі. Шуміць шыгалём і лістамі, ад вечнай апушчыні маўкне. Адны шапацець перасталі, другі узрастаюць над узгоркам. Ні вецер бадзяжда не зможа, ні скрышыць навала ніколі. Адновіцца з ноткі прыгожасць, ні леса, дык вораным полем. Забраць можна ўсё ад зямелькі, зямлю ад зямлі не забераць. Вясною пасыпіць амелькі, на сіне для новай эры. Шуміць шыгалём лістамі, ад вечнай пушчы не моўкне. Адны шапацець перастануць, другія ўзрастуць над узгоркам.